Прывітанне! Мяне часта пытаюцца, чаму ты робіш відэа на беларускай мове? Большасць на ёй не размаўляе, не разумее, не любіць і гэтак далей. Да таго ж цябе не змогуць глядзець жыхары Расіі, а гэта столькі праглядаў губляецца. Адказваю. На сённяшні момант мова гэта не толькі, а часам нават не столькі сродак камунікацыі, колькі палітычны маніфест. За кожнай, ці прынамсі за многімі мовамі стаяць канкрэтныя сацыяльна-палітычныя сістэмы, светапогляды і цывілізацыйныя шляхі. На ўсходзе ад Беларусі месціцца магутная і вялізная імперыялістычная дзяржава – Расія. Згодна з канцэпцыяй рускага свету, якая на сёння прынятая ў Расіі ў якасці дзяржаўнай ідэалогіі, межы Расіі сканчаюцца там, дзе гучыць руская мова. А где заканчивается граница России? Граница России заканчивается через Берингов пролив с США. Граница России нигде не заканчивается. Все народы, якія атачаюць Расію, гэта магчымыя аб'екты экспансіі. Прасцей кажучы, звышмэта расійскай улады гэта пераўтварыць у рускіх як мага больш суседніх народаў, забраць, знішчыць іх культуру і падмяць пад сябе. У гэтым сутнасць імперыялістычнай свядомасці і каланіяльнай палітыкі. Пытанне рускага міру і чаму ён увогуле не мусіць існаваць, я абавязкова разгляджу ў адным са сваіх наступных відэа. Пакуль жа скажу проста. Я не хачу быць рускім і жыць у Расіі. Карыстанне беларускай мовай – палітычная заява аб гэтым. Зрэшты, небяспеку рускага свету і тое, што нам трэба бараніць сваё, і так разумеюць усе маламальскі прагрэсіўныя людзі ў Беларусі. Аднак упарта працягваюць карыстацца рускай мовай. Журналісты, блогеры, палітычныя актывісты, пісьменнікі. Усе хочуць пашырыць сваю аўдыторыю за кошт людзей, якія не сябруюць з беларускай мовай. Зрэшты, чаму тады здзіўляцца, што яна дагэтуль успрымаецца ў Беларусі як нешта другаснае? Чому ви не розмовляєте з місцевими жихарами? У них є шмат питання. Я не розумію по-белорусски. Розмовляйте по-русски, коли ласка. Добре. Не добре, хорошо, тогда жите. Місцеві жителі... Калі мы хочам, каб сітуацыя змянілася, трэба пачаць сябе. Ужываць родную мову паўсюль, дзе толькі магчыма. І тады, паверце, тыя, хто раней не прывык яе чуць, альбо ставіўся грэбліва, самі захочуць, альбо будуць вымушаныя яе разумець. Трэба толькі пачаць сябе. Калі мне кажуць, што беларусы не разумеюць беларускую мову, гэта гучыць дзіўна. Яе вучаць у школе, і кожны жыхар Беларусі волей-неволей чуе яе даволі часта. Калі ж чалавек не хоча прыкласці мінімум высілкаў і вывучыць хаця б некалькі дзесяткаў незнаёмых словаў для таго, каб пазнаёміцца з цікавым кантэнтам, то наўрад ці яго зацікавяць і ідэі, якія я выказваю. А яшчэ кажуць, маўляў, кажы па-руску, і тады твае відэа змогуць глядзець жыхары Расіі і аўдыторыя пашырыцца. Ну, па-першае, я раблю свае відэа найперш для жыхароў Беларусі, бо я сам нарадзіўся ў Беларусі і зацікаўлены, перш за ўсё, у змене палітычнай сітуацыі ў сваёй краіне. Па-другое, як падышоў канец савецкай імперыі, так падыходзіць і канец сённяшняй імперыі пад назвай РФ. А гэта значыць, што калі раней у тым жа Савецкім Саюзе жыхары калоній, маленькіх краін наўкол Расіі, былі вымушаныя вучыць мову метраполіі Масквы, то зараз жыхары метраполіі будуць вучыць мову сваіх учорашніх калоній – украінскую, беларускую, казахскую. Гэта гістарычны факт, і жыхарам Расіі прыйдзецца з ім змірыцца. У мяне ёсць некалькі сяброў расіян, якія, жадаючы разумець беларусаў і нашыя СМІ, літаральна за пару месяцаў вывучылі беларускую мову і зараз выдатна на ёй размаўляюць. Нічога цяжкага было б жаданне. Акрамя таго, у рускіх шавіністаў існуе адзін важны і сур'ёзны аргумент супраць беларускай мовы і самабытнасці беларусаў. Ну, маўляў, няма ў беларусаў сваёй мовы. Беларуская – удзел адзінак. Большасць жа размаўляе на рускай. А гэта значыць, што ніякіх беларусаў няма, айда пад крылышка Пуціну. Калі ж мы зробім сваю мову побытавым фактам, гэты аргумент ватнікаў будзе зведзены на нішто. Таму усе ці амаль усе мае відэа будуць і надалей выходзіць на беларускай мове. Гэта прынцыповы момант. Такім чынам, беларуская мова не проста сродак камунікацыі, а зброя супраць рэакцыйнага і аўтарытарнага рускага міру. Ужыць гэтую зброю вельмі проста. Трэба проста ўжываць сваю мову паўсюль, дзе магчыма, і меней глядзець на іншых. Даволі хутка па гістарычных мерках Расія спыніць сваё існаванне як імперыя. Веданне іншых моваў, акрамя расійскай, згадзіцца самім расійцам. Канешне, гэты фактар не трэба пераацэньваць. Само па сабе валоданне беларускай мовай не зробіць беларусаў шчаслівымі і не надасць ім болей свабоды. Але гэта важны крок у змаганні з яшчэ аднай формай прыгнёту. І каб зрабіць гэты крок, трэба ўсяго толькі берагчы сваё. З вамі быў Мікола Дзядок. Усім добра і крытычнага мыслення.